Материалы Борисовского интернет-ресурса «Экспресс.БІ признали экстремистскими. Незалежное региональное выдание стало черговым медиа с гидким статусом. После телеканалу «Белсат», спортового сайта «BY-Трибуна.ком» и порталу «Тутбай». Витаю, шановное господарство, с вами Анастасия Русецкая. У эфира «Объектив». Про что еще у вечеровым выдании новинов. Вакцинацию у Беларуси провалили. Лекары бьют у набат. Через полгода, 9 месяцев уже обязательно нужно ревакцинироваться. То есть по факту мы сейчас имеем популяционный иммунитет меньше, чем 20%. Прорыв про колючий дрот. Кто допомагает мигрантам штурмовать белорусско-польскую мяжу? Яны были опранутые у цивильные, але яны подбухторовали гэтую группу, абы далей спробывали силой форсировать, а так само особисто выкрыстовывали ножницы для переразания колючего дроту. Белорусская экономика заповольвая рост. Чего сподеваться? Если бы не было того маразма в политике и в экономике, с тем экспортным чудом, с той внешнеэкономической конъюнктурой, которая есть сейчас, мы должны были бы расти раза в три, наверное, быстрее. Амаль 2000 становчих тестов на COVID, 15 померлых. Такие звездки за апошние сотни от Министерства аховы здоровья Беларуси. Медчиновники огучили и выники вакцинации. Личбы зусім не уражвают. Подробязней Надея Бельская. Вакцинация у Беларуси проваленная, заявляя лекарка Ольга Садовская. Бо за 8 месяцев официальной кампании полностью прищепленная только пятая частка беларусов. Некоторым из них потребная ревакцинация. В отношении китайской вакцины Верацел известно, что где-то после 4-5 месяцев титр антител защитных начинает снижаться. То есть это говорит о том, что где-то через полгода, 9 месяцев уже обязательно нужно ревакцинироваться. То есть по факту мы сейчас имеем популяционный иммунитет меньше, чем 20%. Верацел у Беларуси больше вядомая, как Синофарм. Тратина от опытанных нами больше, как 5000 глядачов прищепилися ею або спутником. Заходней вакцины чекая пятая частка. По заходнюю прищепку съездили або готовые поехать только 2%. Принциповых противников вакцинации сярод опытанных только 24%. Ну а тих, кто еще не вызначился або перехворел и чекая пятая частка. С недавнего часу на сайте Минздоровья досяжная мапа вакцинации. У тех самых пунктах можно и повторно прищепиться. Зробить это варто людям с проблемами иммунитета и тяжкими хворобами, кажа Ольга Садовская. Остатним же, у кого прищепки еще нема, лекар карает худко это выправить. Однако при нескольких умовах. Первое. Выник ПЛР-тесту мусить быть отмовным. Иначе вакцина попросту не спрацую. Тобок спочатку очунять, почакать месяц и только потом прищепляться. Другая с противопоказаниями на компоненты вакцины яе лепш не рабіць. Человек не заболеет коронавирусом от вакцины. Второе, он не сможет заразить окружающих коронавирусом. И третий момент важный, если человек заболел коронавирусом в ближайшие дни после того, как он получил первую дозу вакцины, скорее всего, он, с вероятностью 100%, что он уже инфицированный и зараженный пошел на вакцинацию. Относно краину суседок Беларуси прышепковой кампании просунулась не так далеко. Цалком вакцинованные только 2 миллиона человек. Пятая частка насельництва. Меньше только в Украине, маль 17%. Российские личбы уражаются, але у реальности это хиба что 33%. Польша и Латвия мают 52% прищепленных. А напереди Литва больше за 1,5 миллиона человек. Это большая частка населения страны. При этом навод и такими показниками у Литве не зусім задоволены, каже былый министр аховы здоровья страны Аурелиус Вярыга. Мы смотрим во всю популяцию, а люди, которые имеют самый большой риск при заражении сильно заболеть или умереть, до 30% в некоторых группах самых старших они остались без вакцины. То есть они так и не пришли к месту вакцинации.
Прышчапіцца ў Беларусі можна бясплатна. Падроблены сертыфікат, які сведчыць, што прышчэпка нібыта зробленая, на чорным рынку каштуе больш за 320 беларускіх рублёў. Гэткую інфармацыю мы спраўдзілі ў інтэрнэт-прасторы. Але ж кошты ў расійскіх рублях. Вітаю, я з Беларусі. Падкажыце, калі ласка, ці магчыма праз вас набыць сертыфікат аб вакцынацыі Спутнік В ці Сінафарм? Колькі гэта будзе каштаваць і ці не будзе за гэта нічога ў Беларусі? Вітаю. 9500 расійскіх рублёў будзе. Пакуль што праблемаў не было. Пытанне вакцынацыі падымалі сёння і на штогадовай канферэнцыі Сусветнай арганізацыі здароўя. Гэтак, да прыкладу, ў Японіі, дзе вакцынавалі амаль 70% насельніцтва, істотна знізіўся паказнік новых заражэнняў каранавіруснай інфекцыяй штодня. Пандемия скончится, коли человечество постановит покласть ее конец. Это у наших руках. У нас есть все необходимые инструменты, эффективные инструменты оховы здоровья и эффективные медицинские инструменты. У отрознения от шматликих інших проблем со здоровьем мы можем спынить эту хворобу. Тым часам медыкі нагадваюць, падчас прыходу ў Беларусь новага штама каранавіруса Дельта Лайт і падчас сезонных хваробаў, то бок цяпер такія простыя захады, як маскі, самаізаляцыя і менш кантактаў з грамадствам, насамрэч могуць ратаваць жыццё. Ну і вядома ж, вакцынацыя. Надзея Бельская, Белсат. Новы агульнанацыянальны страйк з 1 лістапада абвесціла Беларускае аб'яднанне рабочых. З адмысловым заклікам спыніць вытворчасць па ўсёй краіне выступіў Сергей Дылеўскі, бо ўлады Беларусі праігнаравалі папярэднія патрабаванні рабочых у гэтак званы перадзабастовачны перыяд з 30 жніўня. Дальше продолжаться не может. Пора рабочим взять будущее в свои руки. Мы не имеем права тянуть дальше, пока наши родственники, друзья и соратники сидят в тюрьмах. Пока наши матери и сестры, братья и отцы погибают в переполненных больницах от коронавируса. Мы не можем просто так смотреть, как полоумный гражданин разваливает наши предприятия и экономику страны в целом. Мы не можем допустить, чтобы нашу страну продали, подписав интеграционные карты. Мы готовы изменить нашу страну. Мы готовы сказать «хватит» над нами издеваться. Мы готовы вбить последний гвоздь в крышку гроба режима. Страйк абвешчаны, пакуль не выканаюць 10 патрабаванняў беларускага аб'яднання рабочых да афіцыйнага кіраўніцтва Беларусі. Палітычныя пункты, спынення гвалту, вызвалення асуджаных паводле палітычных матываў, пачатак перамоваў з дэмакратычнымі сіламі пра новыя выбары, эканамічныя патрабаванні датычаць заробкаў, пенсіяў, стварэння спрыяльных умоваў для вядзення бізнесу. Іншая ініцыятыва «Рабочы рух» не падтрымала забастоўкі, абвешчанай Сергеем Дылеўскім, пра што зрабіла адпаведную заяву ў сваім Телеграм-канале, де заахвотіла долучацца до рабочага руху і плану перамога. Мігранты ўсё часцей спрабуюць сілаю прарвацца ў еўразвяз, а беларускія сілавікі ў цывільным актыўна дапамагаюць ім штурмаваць польскую мяжу. Пра гэта заявіла прадстаўніца памежнай аховы Польшчы Анна Міхальска. Сёння ж міністр абароны гэтай краіны паведаміў пра павелічэнне вайсковага кантынгенту на мяжы з Беларуссю. Працягне Ігар Станкевіч. Два польскія вайскоўцы параненыя трапілі ў шпіталь, некалькі атрымалі нязначнае пашкоджанне. Учора блізу 60 мігрантаў спрабавалі прарваць агароджу на польска-беларускай мяжы. Яны кідалі ў польскіх вайскоўцаў памежнікаў камяні і галіны дрэваў. Вайскоўцы ўжылі слізацечны газ. Сярод мігрантаў памежнікі заўважылі асобу з лагеру каля вёскі Уснажгурны. Сярод той групы, якая ўчора фарсіравала мяжу, апроч людзей з гэтага лагеру, мяжу фарсіравалі таксама асобы з беларускіх службаў. Як звычайна, яны былі апранутыя ў цывільныя. Але яны падбухторвалі гэтую групу, каб далей спрабаваць сілаю прарвацца. І асабіста выкарыстоўвалі нажніцы для перарзання калючага дроту. Другая спроба прарыву мяжы адбылася ўначы ў суботу. У абодвых выпадках мігрантам не ўдалася трапіць на польскую тэрыторыю. А стыхійны лагер мігрантаў, які паўстаў у жніўні каля вёскі Уснажгурны, апусцеў. Частка іншаземцаў на мінулым тыдні прарвалася ў Польшу. Другая змяніла месца. За мінулыя выходныя польскія памежнікі перадухілілі амаль 800, а з пачатку кастрычніка больш за 13 тысяч спробаў нелегальнага пераходу мяжы. Пасля апошніх інцыдэнтаў міністр абароны Мар'юш Блашчак заявіў пра павялічэнне колькасці вайскоўцаў на мяжы да 10 тысяч асобаў. Апошнім часам мы сутыкаемся з нарастаннем дзеянняў з боку беларускіх памежнікаў і вайскоўцаў, што, як мы заўважаем, кіруюць мігрантамі, якія ў павялічнай колькасці, у павялічных групах спрабуюць фарсіраваць
перекрывать беларуска-польскую мяжу. Гэтыя спробы спыненыя польскімі вайскоўцамі і памежнікамі. Мяняючы тактыку на мяжы ад адзінкавых прарываў да групавых штурмаў, беларускі рэжым спадзяецца змусіць заходнія краіны на саступкі, мяркуе палітолог Андрэй Казакевіч. Відавочна, што гэтая праблема становіцца ўжо комплексная. Гэта не толькі праблема, звязаная з тым, каб ціснуць на гэтых вот, ну, на суседнія краіны. Але проблема с тем, что робить с теми мигрантами, которые уже есть в Украине, что робить с теми международными тисками, которые поступово узмацняются. Миграционный кризис закранул не только краины Захаду. Сегодня Министерство замежных справ Ирану закликало белорусские улады до супрацы у справе иранцев, яких белорусские силовики затримали на белорусско-литовской мяжи. Амбасаде Ирана у Беларуси доручено у терминовым парадку заняться этим питанием. Амбасада неоткладно связалась с МЗС и иншими отповедными белорусскими уладами, каб отримать додатковую информацию об становище наших суайчинников, які опынулися у пасцы на белорусско-литовской мяжи, и вырашить их проблемы. Пакуль же у Менску колькасць мігрантаў з краіну Африки и Близкого Усходу не змяншаецца. Тягам апошніх дзён групы таких замежников бачили близ гандлёвага центру галерея, где они набывали спартовые речи и наметы. А мобильный оператор МТС увел додатковые бонусы для клиентов замежников. Тем часом эксперты аналитичного центра Дебанк и ю.орг проанализовали больше за 1600 публикаций об миграционном кризисе у прокремлевских медиа. И они пришли до высновы, что наумысно скажающую информацию об ситуации на заходних межах Беларуси Москва информационно подтримливает кризис на межах Евразвязу. Сярод лидеров дезинформации – выдание «Спутник», «Лента.ру», «РИА Новости». Игорь Станкевич, Белсат. И двух годов не налетали из Минску три Embraer и 195 компании «Белавия». Поводле крыница у «Матолька Хелп» лайнеры проведут апошнюю ночь у национальном аэропорте, а завтра вылетят на службу в Казахстан. Это черговые наступствы примусовой посадки у травни самолета «Ryanair», промежковой справоздачи, про якую чакаем у гэтые дни. Про лёс белорусского авиабизнесу Юлия Цальпук. Пошел в вашу зону. Борт Е195Е2. Посадку разрешаю. Добро пожаловать домой. Не поспели задомовиться, як адлятяць у Казахстан. Поводле крыніцаў блогеру Антона Матолькі, три беларускія эмбраеры Е195Е2 у аўторак 26 кастрычніка пакінуць Беларусь. Самалёты не до конца наши, узятыя ў лізінг. Поводле нашай інфармацыі, бразільскі вытворца не дае кампаніі абноўленай базы звестак, а без яе самалёты лётаць не могуць. У гэтай сітуацыі трэба дакладна разумець, што лізінгадаўцу кампаніі Аэркап прастойванне самалётаў будзе проста нявыгаднае. Страта трох самолетов премиум-классу может быть не опошнею. Шерах краина удомагаются, каб Евразвяз забаранил европейским компаниям представлять послуги белорусскому перевознику. Тады еще 17 узятых у лизинг самолетов не отрымают страховок и не смогут летать. У флоте может остаться только 9 машин. Напередодні керовник европейской дипломаты Жозеп Бурель заявил про готовость до таких санкций консенсусом 27 краинов европейской семьи. Та схема, якая використовується теперь, доставка иммигрантов у Менска, потом до межи с Польшей и Литвой, и она, в принципе, подробно расписана. Есть доказы, фото, видео, документы, которые показывают, что представники режима, чиновники и представники у Тумлику Белавии и Менского аэропорта добро поинформованы. І яны дазваляюць гэтым схемам працаваць. У санкцыйны спіс могуць трапіць асобы, кампаніі, банкі. Абмеркаванне і прыняцце захадаў затрымліваецца, магчыма, і праз адзін істотны дакумент. Рада міжнароднай арганізацыі грамадзянскай авіяцыі ІКАО мае апублікаваць прамежкавую справаздачу аб травеньскім інцыдэнце з самалётам Ryanair, праз які беларускім авіякампаніям забаранілі выкарыстоўваць паветраную прастору і аэрапорты Еўразвязу і яшчэ некалькіх краінаў. Нема сумнення ў том, што гэта было зроблена для таго, каб захапіць Пратасевіча. І мы бачылі яшчэ тады, як прапагандысцкія каналы радаваліся, што гэта вельмі класная спецаперацыя. Толькі потым пачалі перакручваць свае словы, што гэта не тое, вы не так зразумелі. Унутры арганізацыі ідуць спрэчкі наконт формулёвак і нават прэамбулы дакументу, паколькі удзельнічае ў разборы таксама беларуская і некалькі сяброўскіх ёй дэлегацый. Чаму высновы справаздачы важныя? Вось ёсць справаздача ІКАО.
Вось ёсць там якісьці ахвяры на межы. І гэта ўсё кладзецца ў такі спіс, у якім ёсць доказы, у якім ёсць высновы, у якім ёсць падставы для далейшых дзеянняў. Народнае антыкрызіснае ўпраўленне дамагаецца, каб праз злачынствы ўнутры Беларусі і за яе межамі рэжым Лукашэнкі ў выніку прызналі тэрарыстычным. Юлія Цельпук, Белсат. Прагнозы незалежных экспертаў, якія Белсат неаднойчы агучваў, апраўдаліся. Інфляцыя нават не збіраецца спыняць свайго росту і ў верасні склала больш за 10% гадавых. Затое істотна замарудзіўся рост валавога ўнутранага прадукту. Беспрасветная айчынная эканоміка ў матэрыяле Валеры Руселіка. Рост яшчэ ёсць, але ажно ў 4 разы маруднейшы, чым у папярэднім квартале. Аналітыкі Еўразійскага банку развіцця падсумавалі стан беларускай эканомікі за першыя 9 месяцаў сёлета. Беларуская эканоміка павялічылася на 2,7%, плюс 3% за студзень-жнівень. У верасні рост ВУП заставаўся ніжэйшым за 1%, галоўным чынам праз скарачэнне на 13,7% сельскагаспадарчай вытворчасці. Істотны мінус і ў інвестыцыйных паказніках на 9,1% менш у верасні. Паводле аналітыкаў ЕАБР, патлумачыць гэты мінус можна падвышаную нявызначанасцю, якая пануе ў Беларусі. Ну а ўжо адсутнасцю інвестыцыяў можна патлумачыць і адсутнасць поспехаў у айчыннай эканоміцы, дадае эканаміст Леў Марголін. Калі параўнаць эканоміку з такім цягніком, то каб ён рухаўся, туды трэба ўвесь час падкідаваць паліва. Ну, як калісьці гэта быў вугаль ці дровы. І калі гэтага не рабіць, то гэты цягнік, хоць і не адразу, але будзе ўсё больш запавольвацца, і ў канечным выніку спыніцца зусім. Вось зараз ёсць праблемы з гэтымі інвестыцыямі, якія ёсць палівам для эканомікі. Пры гэтым самая вялікая праблема з цяперашнім эканамічным ростам, адзначае эканаміст Сергей Чалы, гэта тое, што ён нашмат меншы за патэнцыял, які Беларусь мае. Если бы не было того маразму в политике и экономике, с тем экспортным чудом, с той внешней экономической конъюнктурой, которая есть сейчас, мы должны были бы расти ну, раза в 3, наверное, быстрее. То есть под 8-9% это как это были предыдущие годы. Вядома ж, не только потенциальный, але и реальный рост экономики за красавік-чэрвень сёлета выглядае куды больш прывабна. 5,8% замест непоўных 1,5% у ліпені-верасні. Аднак, можа, і няважны той рост. Туды адсотак, сюды адсотак, усё адно ж у плюсе. Ці не? Раз он медленный. Второе – это то, что он оказывается медленнее, чем рост мировой экономики, рост наших соседей. То есть тренд, который давно начался, отставание, соответственно, по уровню доходов в конечном счете, который приводил как раз, создавал факторы для трудовой миграции, да, они продолжают. То есть мы все еще отстаем, фактически плетемся в хвосте. Да, тут вопрос не в том, как сказать, что мы бежим, а в том, что мы бежим медленнее остальных. Ну, а ўсё большы разрыў у даходах суседзьмі азначае, што матывацыя бегчы за мяжу ў пошуку дабрабыту ў беларусаў таксама ўсё большая. А з новага года, калі старыя кантракты беларускіх партнёраў скончацца і заходнія санкцыі пачнуць дзеяць наўпрост, прагназуе Леў Марголін, беларуская эканоміка прасядзе яшчэ больш. Зрэшты, санкцыі, дадае эканаміст, ускосна працуюць ужо і сёння. Скажам, банкі або тыя, хто працуюць у гэтых банках заходніх, яны не вельмі хочуць разважаць, ці гэта стары кантракт, ці гэта новы кантракт. Прыйшоў плацёж з боку Беларусі ці ў бок Беларусі, мы лепш яго адкладзём ці наогул вернем обратно. І яшчэ адна цікавая лічба, якая можа быць наўпроста звязаная з санкцыямі, а дакладней са спробаю іх абыходу рэжымам Лукашэнкі. За паўгоддзя доля засакрэчанага беларускага экспарту ў Расію павялічылася ў 10 разоў у параўнанні з усім 2020 годам і складае амаль 15% ад агульнага аб'ёму. Первое, не хацяць паказваць каналы влияния санкций на нашу внешнюю торговлю, то есть где наиболее чувствительные позиции и количественные оценки этого влияния. Ну и второе, очевидно, не хотят демонстрировать изменения этих внешнеторговых потоков, которые могли бы свидетельствовать о схемах обхода этих самых санкций. И я думаю, что это может робиться как раз и по просьбе российских партнеров.
что мы у вас будем протягивать куплять нечто так и вам поставлять, а либо это, коли ласка, не афишуйте, как у нас потом не было проблем. Что ж до проблемаў беларусаў, то нават і не зразумела, за которую з іх хапацца. Да прыкладу, сярэдні заробак у краіне падае ўжо другі месяц запар. Дарэчы, ці шмат хто з вас яго атрымаў? 1442 рублі і 70 копеек. Валер Руселік, Белсат. Новая Зеландыя нядаўна прыпыніла двухбаковыя палітычныя стасункі на высокім узроўні з Беларуссю. Ці стане гэта прыкладам для іншых дэмакратычных краінаў? Пра гэта, а таксама пра рэакцыю Захаду на міграцыйны крызіс у праграме «Размова» адразу пасля аб'ектыву. Я ж з вамі развітваюся, для вас працавала Анастасія Русецкая. До сустрэчы!